Каждый объект, он начинается с приходом какой-то идеи и мысли. В данном случае такой хотели создать некий замковый характер. И вот начинаешь от чего-то отталкиваться. Менавіта з такіх алоўкавых накідаў і эскізаў нараджаецца вялікая ідэя, кажа Евген Крапіўны, адзін з архітэктараў студэнцкай вёскі ў Пінску. Сучасны інтэрнат размяшчаецца на месцы старажытнага прадмесця Каралін, дзе быў калісьці замак. Гэты самы замкавы след і ўзялі архітэктары. Каждый корпус создавался как новый объект с характерными для города Пинска историческими фрагментами, деталями. Поэтому здесь очень много применено и фронтончиков, и пилястр, и настроек, и раскреповок, и рустовки. Поэтому объект выглядит... Многие, когда приезжают, спрашивают, что это у вас тут за такое элитное жилье построено. Ну, все говорят, это общежитие. Сёння ансамбль 7 будынкаў інтэрната аб'ядноўвае і прымірае паміж сабой сучасную гістарычную забудову Пінска. На этапе праектавання адначасова працавалі да 40 спецыялістаў. Будаўніцтва заняло 23 месяцы. Праект не зведаў ніводнага спрашчэння. Усе матэрыялы, за выключэннем фарбаў, беларускія. Была поставлена очень сложная и инженерная задача, потому что в квартале это шло очень сжатом. Вот, переложено было очень много сетей, которые подводились к данному объекту. Но благодаря сплоченной такой компании нашей, скажем, проектно-строительной и заказчика, генподрядчиком выступала тогда ПМК-28 города Пинска. Получилось воссоздать в жизнь такой объект. Студэнцкі гарадок стаў домам амаль для 1300 студэнтаў. Гістарычная знешнасць утойвае сучасную начынку. У комплексе, па прыкладзе сусветных студэнцкіх гарадкоў, у крокавай даступнасці знаходзіцца ўсё – ад навучальных корпусов до крам. Это очень удобно, так что ты можешь выспаться и встать буквально за минут 15 до пары, собраться по-быстрому и дойти, в самый дальний корпус, там идти буквально 5 минут. Очень удобные комнаты, удобно расположены. В принципе, все очень доступно. Нацыянальная прэмія ў галіне архітэктуры і мастацтва прысуджаецца ў краіне раз у 4 гады. Зараз працягваецца вылучэнне і іншых аб'ектаў па ўсёй рэспубліцы. Брестская вобласць са сваім фаварытам вызначылася. Архитекторам впервые удалось уйти от общего стереотипа, что общежитие – это квадратное здание с окошками без балконов, где просто студенты живут. И в Пинске формируется практически новый такой студенческий комплекс, который, надеюсь, когда-то станет нашим белорусским Кембриджем. Сярод намінантаў і рэзідэнцыя прэзідэнта з прылеглай плошчай герба і сцяга ў Мінску. Па умовах конкурсу пераможцаў можа быць некалькі. Рашэнне будзе прымацца на ўзроўні Савета міністраў. Крысціна Пратасавецкая, Татьяна Будухсаім, Александр Сівецкі, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».